По 500 тут няма. Гэтак шчыра на самаробнай табліцы напісаў жыхар Воршы ды паставіў яе на цэнтральнай плошчы гораду. Заробак маладзёну не ўзнялі, затое далі штраф. Але праблемы з фінансамі не толькі ў Воршы. У вёсках замест абяцаных $500 часта зарабляюць толькі 50. Галасы абураных беларусаў у матэрыяле Юліі Лабанавай. Працу жывёлаводы Наталля Завер ды Ірына Шчэрбін пачынаюць о 6 раніцы. На гадзіну раней да пачатку змены, бо ў аграпрамысловым прадпрыемстве Някрашынскі ў вёсцы Валасовішчы на Гомельшчыне, куды ўладкаваліся жанчыны, шмат абавязкаў. Пагрузіць на воз па 20 мяхоў мукі або корму, раздаць цялятам, пачысціць кармушкі, а часамі перагнаць скаціну. І гэтак штодня без выходных. Толькі вось заробку за гэтыя высілкі ледзь хапае, каб выжыць. У меня в этом месяце будет удаться, смотрите, $50 зарплата, правильно? $50 зарплата, $40 коммунальные услуги, на $10 я должна прожить с ребенком. Где наш Лукашенко, который все красиво говорит по телевизору? Где он? Почему не видит он, какой бардак творится по колхозам? Наталле выплацілі 129 рублёў, а Ірыне 200, што нават не дацягвае да гарантаванага мінімальнага заробку. Гэткі спад на прадпрыемстве патлумачылі тым, што, маўляў, заробак налічваюць у залежнасці ад гэтак званага прывесу, а цяляты, за якімі глядзяць Наталля ды Ірына, не набіраюць неабходнай вагі. До минималки 320 рублей им доплачиваете, если нема привес. Ну вот Наталья жаловалась, что не доплатили до минималки. Это Завер. Да. Ну, потому что вы не все выходы были в этом месяце. Это раз. Второй, по 5 часов всего рабочий день. И мало. Ну, экономист ее извинения принесла и сказала, что я доплачу. Вы это вот у своего убирайте. Что доплатим в октябре месяце, потому что уже ведомости были закрыты. Ошибка была экономиста. И все. Між тым, жанчыны даводзяць, што сціплыя заробкі атрымліваюць з канца 2017-го. Хоць раней штомесяц можна было зарабіць па 500-700 рублёў. Прадпрыемства дагэтуль займае першае месца ў раёне паводле прывесаў. А раз асабіста праверыць вагу жывёлінаў працаўніцы не могуць, мяркуюць, што іхны заробак залежыць ад сумлення кантралёраў. Паводле прафсаюзнага актывіста Александра Бухвостава, каля 10% працаўнікоў нашей краины не отрымливают минимального заробку. Когда встречаешься с людьми, первый вопрос всегда стоит заработной платы. И это и на предприятиях Минска, и в регионах, потому что заработная плата крайне низкая в Беларуси. Нягледзячы на патрабаванне Александра Лукашэнкі дасягнуць сярэдняга заробку 1000 рублёў за першы квартал сёлета, гэтага ўзроўню пакуль дасягнулі толькі ў Менску. Менш за ўсіх 765 рублёў у сярэднім зарабляюць жыхары Магілёўшчыны. Наколькі ў рэальнасці заробкі беларусаў адрозніваюцца ад афіцыйнай статыстыкі, мы запыталіся ў жыхароў глыбокага на Віцебшчыне. Это полно все сказки больше. Ну, нехто 1000 получаете, нехто 150. У сярэднім получается другая сумма. 1000 рублей отрымливаете? За какую 1000? Вы о чем? Когда этот праздник будет? Отрымывается рублей 800-900 на 5 маловато. Я получаю минимальную заработную плату и лечу, что хопіць. А тыя, хто адкрыта выказвае сваю нязгоду з малымі заробкамі, нярэдка зазнаюць ціск. Для 28-гадовага жыхара Воршы спроба выйсці на цэнтральную плошчу гораду з плакатам «Па 500 тут няма» скончылася штрафам памерам 490 рублёў або 20 базовых велічыняў. Я буду проводить и дальше подобные пикеты, потому что уже просто сил нету это все терпеть, просто уже надоело. Надоели все эти обещания, надоело то, что собственным делом заниматься невозможно. То, что нету работы, это только долги по коммуналке, которые перекрываются проданной техникой, которую я когда-то покупал. Што да працаўніц калгасу Някрашынскі, Ірыны і Наталлі, жанчыны прызналіся, што пасля прыезду нашага тэлеканалу на іх таксама пачалі ціснуць і пераводзіць на больш складаныя працы. Юлія Лабанова, Белсат.